Што ж гэта людзі робяцца? Прыходжу на выбарчы ўчастак 15 хвілін раней да адкрыцця, думаю, ну, каб не спазніцца. І што бачу? Цёмны калідор, цёмны пакой, нейкія там цені перасоўваюцца за шклом. Вось, думаю, што там можа адбывацца? Раптам дзверы прыадчыняюцца, нейкая мажная фігура праціскваецца ў шчыліну. Вось, па чапцы бачу, што гэта міліцыянер. Зачыняецца, клац-клац, і зноў на ключ. 10 гадзін раніцы, час адкрыцця ўчастку, дзверы распахваюцца. Я захожу. Здравствуйте. Добрый. Я вас очень прошу, пожалуйста, не фотографировать, а меня тем более не Можно снимать. я буду Вы у меня- фотографовать? Нет, нет, нельзя. Я вам не Добро. Разрешаю. Я вам сделаю сейчас выписку из протокола. Хорошо, и мы ознакомимся, и, пожалуйста, не снимайте. Добра. На стале старшыні стаіць шыльдачка: «Фатаграфаваць забаронена». Па-першае, гэта патрабаванне незаконнае, таму як яно пярэчыць прынцыпу канстытуцыйнаму адкрытасці, гласнасці выбараў і пярэчыць частцы первай артыкула 13 Выбарчага кодэксу. Сделайте. Вы нарушаете Я закон. ничего не нарушаю. Я Я вас делаю копию, предупреждала копию неоднократно. протокола Я доступным неоднократно мне вас способом. предупреждала. Вы снимаете видео. Вот Вы мне чего угрожаете сейчас удалением. Нет, я вам говорю, что если вы будете снимать и нарушать, вы Вы сейчас ходите, тоже вы на стол делаете не копию лезете. протокола. Нет, сейчас я фиксирую давление на меня. Не На меня давление, оказывается я давление. вас прошу. Вас Я вас уведомляли прошу. по поводу И вы мне видеосъемки? письменно подписали, ознакомлены А вы кто? письменно. Представьтесь, пожалуйста. Я наблюдатель такой же. Ну хорошо. И вы Законом не меня запрещено. просто снимаете. Читайте. Законом? Это не закон. Это не закон. Покажите мне закон, где запрещено. Председатель комиссии. Покажите мне закон, где В запрещено. этой связи не нарушайте общественный порядок, пожалуйста. Я общественный порядок не нарушаю. Я знаю, что такое общественный порядок. Нарушаете. По этой причине прекратите вы видеосъемку вести, в конце концов, если председатель комиссии просит. Артыкул 65 Канстытуцыі гарантуе, што выбары праводзяцца адкрыта, галосна. Частка першая артыкула 13 Выбарчага кодэкса тое самае: выбары праводзяцца адкрыта, галосна. Мне цікава, што вы, шаноўныя гледачы, думаеце з гэтай нагоды, пішыце ў каментарах. Второй момент, который меня насцярожвае на маім участку для назірання, гэта тое, што скрыня, якая прызначана для датэрміновага галасавання, яна забяспечана былі як. Ну, тлумачу. Па-першае, ёсць одна пластылінавая пячатка, якая забяспечвае крышку. Паміж крышкай і самой скрыняй ёсць шчыліна, туды можна штосьці напхаць. Другое, дно нічым не забяспечана, але трымаецца на чатырох шрубках, якія лёгка адкруціць і назад закруціць. То бок тое, што ўсярэдзіне, можна заўсёды выняць і памяняць. Каб не было бачна гэтага несанкцыянаванага ўскрыцця, гэтыя шрубкі, шліцы могуць сарвацца, можна быць бачна, замазваюць, просто тупо замазваюць пластылінам. Другі чыннік, які мяне насцярожвае, тое, што гэтая скрыня, захаванне яе цалкам ляжыць на старшыні камісіі. Як мы бачылі, гэтая скрыня знаходзіцца на участку усю ноч, падчас обеду, здаюць яе пад ахову міліцыянту на ноч. Зайсці ў гэтую комнату можа любы. Вы бачылі, як я прыйшоў за 15 хвілін, там толпа ходит, што яны там робяць, невядома. З гэтай скрыняй ці на канапе. Я бачу на гэтым участку, што вісіць пратакол, а на ім лічба 172. А я ведаю, запытаў сакратара, што прагаласавала насамрэч 709. Наўмысна гэта зроблена, не наўмысна, я не ведаю, але гэта ўводзіць у зман людзей. Яны думаюць, што мала людзей прыйшло, і супакойваюцца. Насамрэч, як мы бачым, прагаласавала 709. Ну, я з гэтай нагоды звярнуўся і ў камісію, і в акруговую камісію, і спадзяюся, гэта хіба будзе выпраўлена, але у цэлым па краіне на ўчарайшы дзень прагаласавала блізу 40% выбаршчыкаў. Я лічу, што гэта абсалютна ненармальна, таму што людзі павінны галасаваць усё ж такі ў апошні дзень і беспадстаўна не хадзіць былі дзе. Ёсць зараз шмат інфармацыі, што людзі галасуюць на датэрміновым галасаванні пад прымусам ці па парадах, ідзе падмена паняццяў: мяне не прымусілі, мяне папрасілі. Вось. Але варта адзначыць, што калі не давяраеш укладу гэтых скрынь, якія перахоўваюцца былі як і былі дзе і вельмі лёгка могуць быць ускрытыя, так вось, то існуе вялікая верагоднасць, што гэтыя 40% пойдуць не на тых кандыдатаў, якіх хацелі людзі, каб прагаласавалі, а раптам апынецца на таго, каго трэба уладам.